Выпускнік факультэта «Лячэбная справа» Гродзенскага медуніверсітэта Эдуард Якаўлеў родам з Ружан. Амаль 4 месяцы працуе ў пінскім траўмапункце. У Пінск 24-гадовы ўрач прыехаў разам з жонкай. Уражэнка Гродна, яна таксама малады спецыяліст, акушэр-гінеколаг у міжраённым раддоме. Абодва прыехалі па размеркаванні. Да, место хорошее, хороший коллектив. Мне кажется, в медицине больше важен коллектив, чем место работы. Сложные случаи иногда возникают. Приходится обращаться к коллегам за помощью. Но поскольку коллеги хорошие, в помощи никогда не отказывают, все помогают, подсказывают что-то, если нужно. Разам з маладымі калегамі, а ў гэтым годзе Пінск і Пінскі раён папоўніўся 47 урачамі, Эдуард Якаўлеў атрымлівае дзяржаўную дапамогу, як фінансавую, так і жыллёвую. Как молодой специалист получаю надбавку к окладу 15%. Государство компенсирует мне на 90% аренду квартиры государственной. Вот. Выплачивали материальную помощь. Нягледзячы на тое, што толькі сёлета ў медустановы Пінска і раёна размеркаваліся 98 маладых спецыялістаў, праблема недахопу ўрачэй цалкам не вырашана. Аб гэтым падчас дыялогу з журналістамі расказала намеснік старшыні Пінскага гарвыканкама Марына Кавалеўская. Если брать по отраслям, у нас не хватает молодых специалистов, именно врачей в здравоохранении. У нас не хватает рабочих профессий. Мы не можем в Пинске организовать работу швей, а нам это необходимо. Есть производство, но нет рабочей силы. Па словах Марыны Кавалеўскай, кадравы дэфіцыт сёння абумоўліваецца шэрагам прычын. Во-первых, сейчас приезжают молодые специалисты, которые родились тогда, когда в Республике Беларусь была демографическая яма. То есть молодых специалистов немного. Это первое. Второе, когда они приезжают, они, может быть, некоторые из них сталкиваются с трудностями, которые они не могут решить. Почему и обусловлена сегодня была наша встреча, чтобы услышать и в качестве диалога понять, что мы, исполнительная власть, можем предложить молодым специалистам и как помочь им решить эти вопросы, чтобы они со своими проблемами не оставались на один. Галоўная задача мясцовай улады стварыць такія ўмовы, каб пасля тэрміна адпрацоўкі маладым спецыялістам захацелася застацца тут і надалей. Таму на традыцыйнай кастрычніцкай сустрэчы прадстаўнікі гарвыканкама уважліва слухаюць хвалюючыя моладзь пытанні. А яны ў асноўным тычацца заработнай платы і жылля, права на льготнае крэдытаванне пры будаўніцтве і магчымасці льготнага арэндавання кватэр. Адразу пасля гадзіннага дыялогу кожны з прысутных, а гэта больш за 150 чалавек, па неабходнасці змог атрымаць асабістую кансультацыю.